Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. 3 снежня каталіцкага святара з Расонаў Вячеслава Барка асудзілі на 10 сутак адміністрацыйнага арышту. Суд палічыў дэманстрацыяй нацысцкай сімволікі, размешчаную ім у Фейсбуку на сваёй асабістай старонцы працу вядомага мастака-дызайнера Владзіміра Цэслера. Праца называецца «Стоп-лукашызм», на якой сапраўды прысутнічае нацысцкая сімволіка. Але сам мастак сцвярджае, што яго карціна, яго плакат мае антыфашысцкую і антытаталітарную скіраванасць. Праўда, гэтыя сведчанні мастака ніяк не паўплывала на рашэнні суддзі. І святар па рашэнні гэтага суддзі 10 сутак правёў, як гэта кажуць, на нарах. Ці можа сёння ў Беларусі святар заставацца па-за палітыкай, ці гатовы быў ксёндз пайсці за краты за свае перакананні? Пра гэта і шмат што іншае мы сёння і пагаворым. З намі на сувязі ксёндз пробашч расонскага касцёла святога Язафата Кунцевіча Вячеслав Барок. Добрый дзень, спадар ксёндз. Добрый дзень, прывітанне. Я пачну крыху, можа быць, з іншага. Спадар Вячеслав, я вот зараз з кім не размаўляю з тых людзей, хто адбыў пакаранне, там 10-15 сутак, і фактычна на 98%, а лекары сцвярджаюць, што ледзь не на 100% усе, хто выходзіць зараз пасля СІЗА, там турмы, пасля вот это адміністрацыйнага арышту, яны ўсе выходзяць з каранавірусам. Як у вас? Я не ведаю, але мне падаецца, я не падчапіў на нарах ніякай заразы, у тым ліку не захварэў каранавірусам. Прынамсі, на сёння я так перакананы. Што праўда, мне дакучае яшчэ крыху мой кашаль, крыху баліць горла, але ж гэта маё хранічнае захворванне, і такім я ішоў на СІЗО, і такім я выйшаў. І падаецца, прынамсі, зараз я не магу сказаць, што я хворы на каранавірус. Тэмпература цела стабільная. Калі тыя, з кім мы размаўлялі, это в асноўным былі вязні Акрэсціна, Жодзінскай турмы, Баранавіцкай турмы, тых, каго в асноўным масава звозяць пасля затрыманняў у Мінску падчас акцый, то вы былі у турме ў Новаполацку. Можа быць, там неяк... Ведаеце, вось тут адразу папраўлю. Так, на судзе было сказано, што мяне адвязуць у Новаполацк. Так прагучала на судзе ў Расонах, але пасля, як я ўжо трапіў на пастарунак раус у Расонах, было адназначна вядома, што я еду ў Віцебск, і мяне адразу з Расон адвезлі ў Віцебск. Так што я быў на ІВС, але гэта было на базе СІЗА-2 у Віцебску па вуліцы Гагарына. Тым не менш, ўсё ж такі гэта крыху тая турма, якую, так скажем, з Мінска не вельмі часта людзі трапляюць. Можа быць, там не так шмат людзей, і можа быць, там неяк па-іншаму ставяцца да небяспекі захворвання. Таму што, як нам расказвалі людзі, вось той же самы Зміцер Крук, ён вельмі здзівіўся, калі людзей адмыслова неяк так пачалі тусаваць. Вот, кажам, у нас была камера, дзе ўсе былі здаровыя, а потым неяк так пачалі тусаваць, і ў камеру патрапілі людзі там з кашлем, з тэмпературай, і па выніку ён выйшаў з каранавірусам адтуль. У вас як было? Неафіт я ў гэтай справе. Цяжка мне параўноўваць з усімі турмамі Беларусі. Я толькі першы раз быў упершыню, но і я не скажу, што там, каб зусім не пільнавалі здароўя чалавека. Па-першае, як я толькі трапіў, мне адразу тэмпературу цела праверылі, і я спадзяюся, што так рабілі ўсім. Прынамсі, тыя сукамернікі, з якімі я спатыкаўся падчас майго побыту
у турме у гэтым СІЗА хіба ні ў кого не было падвышанай тэмпературы цела. Не было такого, каб яе правяралі кожны дзень і сказаць адназначна, ці там былі хворыя на каранавірус ці не, але тым не менш не было тых, которые б скардзіліся на стан здароўя ў сувязі з тым, што тэмпература цела подвышенные. Не было тых, которые там кашлялі вось таким чынам. Конечно, былі людзі з бронхітам, былі розныя з хранічнымі захворваннямі, розныя хваробы людзі мелі, але каб на каранавірус, то я не ведаю, прынамсі, і падаецца з таго, што я як выйшаў, то мне падаецца, што там было цалкам бяспечна. І з іншага боку таксама хацелася б адзначыць дзеля аб'ектыўнасці, што праводзілася праверка нашых камер кожны дзень, амаль кожны дзень, альбо там праз дзень, і была нейкая апрацоўка гэтых камер. Я не ведаю, на чым гэта абапіралася, толькі нас амаль кожнага дня выводзілі з камеры і праводзілася апрацоўка камеры, і пасля мы маглі заходзіць ізноў гэтую вось камеру. Ці гэта нейкае апраменьванне кварцавае ці іншае, я ў гэтым губляюся, але вось само гэта было, да. А таму так вот было у нас. Я разумею, што сядзець цэлы дзень, там цэлыя суткі ў камеры у гэтай медычнай масцы, гэта немагчыма, да і няма сэнсу, калі людзі ўсе пастаянна там адны і тыя ж. Але вось калі вы выводзілі там на нейк там пакурыць ці там на гэтыя апрацоўкі, былі нейкія патрабаванні? Так, патрабаванне масак праяўлялася такім чынам, што калі прыходзілі з паверкай і раніцай і ўвечары, то ў той час абавязкова трэба было быць у масцы. Калі дзверы ў камеру адчыняліся, то трэба было закласці маску. З камеры выводзяць цябе кудысьці, трэба у масцы абавязкова. Але ж калі мы сядзелі ў камеры, то натуральна сядзелі без масак. На такі шпацыр нас не выводзілі. Сукамернікі мне тлумачылі гэта тым, што у нас адчыняецца акно ў камеры, а таму можна спацыраваць па камеры і дыхаць то паветрам чыстым. А той, хто курыў, то, на жаль, палілі цыгарэты беспасрэдна ў гэтай вось камеры. І хочаш ці не хочаш, я таксама вымушаны быў дыхаць той дым нікатыну. Гэта, конечно, для мяне было адным з такім найгоршых выпрабаванняў. Я як сам не палю цыгарэты, то сапраўды гэта для мяне было праблемай. Але ж перажыў. Маглі ж скарыстацца санам і сказаць курыльшчыку: «Не кінеш, пракляну!» Не, я спрабаваў пераканаць. Я нават казаў, што калі хтосьці кінець курыць, я мандарыны ўсе свае аддам. Але неяк, хіба што я быў не пераканаўчы. А больш за тое, у нейкай ступені я сам вінаваты, што сукамернікі палілі цыгарэты, таму што быў той момант, калі я ўвайшоў у гэтую камеру, я быў упершыню пад такім уражаннем увогуле, я прабываў на гэтай зоне. І я як убачыў, якая ў камеры салідарнасць паміж сукамернікамі, паміж гэтымі злачынцамі, як яны здольныя дзяліцца цыгарэтамі, я настолькі ўзрушыўся, што калі была магчымасць, я ведаў, што мне будзе перадача, і калі была магчымасць папрасіць, каб што мне перадалі, то сукамернікі сказалі, што прасі нам цыгарэты. І, безумоўна, я ўзрушаны іхнай салідарнасцю, і маючы такога хрысціянскага духу ў сэрцы, я папрасіў цыгарэт па максімуму і забяспечыў сукамернікаў нармальнымі цыгарэтамі. Канешне, яны былі шчаслівыя, ім было добра, а мне было не вельмі. Пакутвалі з-за сваёй хрысціянскай такой вось міласці. Для дабра іншых я здольным быў, але і не шкадаваў, таму што, ведаеце, я разумею, як мне цяжка, калі я не палю сам і дыхаць гэты дым, удыхаць нікатын. Але як жа цяжка тым, хто мае такое прызвычаенне паліць, і калі вось адабраць у іх апошнюю гэтую радасць, то гэта сапраўды праблемна. І я ўсё ж такі палічыў, што можна крыху для дабра 7 чалавек пацярпець крыху аднаму. Такая пазіцыя ў мяне. Дарэчы, вы сказалі пра тое, што якая салідарнасць была
паміж гэтымі злачынцамі. Так, Там сапраўды былі злачынцы. Вот быў там хто-нибудь, які, ну я ўжо не кажу пра забойцаў, але які-нибудь там хто там штосьці скраў там ці там нейкім сямейным гвалтам займаліся, ці бомж які-нибудь у рэшце рэштаў. Ведаеце, ну розныя людзі былі, ці былі спасярод іх забойцы, ніхто не казаў і не хваліўся, што ён забіў там кагосьці. Не удакладняў я, ці былі там забойцы, але лёсы тых людзей, которых я там бачыў, яны розныя былі, і пакаранне, безумоўна, той, хто там быў, то яны мелі адміністратыўныя пакаранні з прычыны, но але ў іх жыццёвы вопыт быў значна большы, чым у мяне. Я ўсё больш... Вы пра турэмны зараз. Так, па манастырах усё больш неяк малюся, но а там быў блізка чалавека, які пражыў шмат. Ведаеце, ну розныя былі. Былі і тыя, которые там потрапілі за тыя ж краты, былі разам са мной, сядзелі, которые, ну вось хтосьці выпіў на вакзале алкаголю, атрымаў 3 сутак. Хтосьці выпіў дома і паганяў жонку, за гэта ён атрымаў 7 сутак. Ну а я як не выпіў, але на цвярозую галаву падумаў і сказаў тое, што думаю, і вось за сваё вольнадумства, за прапаведаванне слова Божага я атрымаў 10 сутак. Ну а перад гэтым таксама яны там, той, хто быў упершыню, там нікога я не бачыў. Ну а вопыт быў максімальны, хіба што вось досвед быў у чалавека такі, што ён за сваё жыццё праседзеў 27 гадоў у розных турмах. 27 гадоў розныя былі яму тэрміны за розныя злачынства. Ён яшчэ сядзеў пры савецкім саюзе, недзе там у Расіі, вось, ну і ў Беларусі, ведаюся, турмы абтаптаўшы, вось, ну і былі вось такія людзі, так бы мовіць, аўтарытэтныя. Ну мяне гэта ўразіла, калі ён 54 гады мае, а 27 год адседзеў у турмах, я так з павагай да гэтага чалавека адносіўся. А вось гэтыя крымінальнікі і крымінальныя аўтарытэты да вас палітычнага ксяндза, святара, як ставіліся? Ведаеце, ну вельмі добрае пытанне, і я сам з такім цікавасцю ехаў у Віцебск, калі мяне везлі пры суправаджэнні канвоя, і думаў, як жа там будзе ў тых вось камерах, з кім я буду. Ну, але я быў вельмі пазітыўна здзіўлены, што вось гэтыя злачынцы, якія адседзелі хто 24, хто 20, хто 15 год, ну а хто там сістэматычна трапляе, былі там і тыя, каго я сустракаў раней, працуючы ў Віцебску па вуліцы Гагарына, которые прыходзілі на кухню есці, бо мы давалі дармовыя абеды вось гэтым людзям, якія валацужнічаюць. Вось. Ну вось гэтыя людзі ўсе былі розныя, але ўсе адносіліся з павагай да мяне. Не было такого, каб хтосьці з такой пагарды ці яшчэ што, а наадварот яны ўспрымалі з павагай больш за тое. Ну некаторыя проста хахаталі, бачучы мяне, ну і пасля праз нейкі час, і калі яны даведаваліся, што я ксёндз і што я сяджу за тое, што я прапагандую фашызм, чым я ніколі ў сваім жыцці не займаўся, яны, канешне, былі здзіўленыя. Некаторыя, ну адзін вось, который сядзеў шмат часу, то ён кажа, ён паходзіць, потым кажа, ну не можа быць, ну прызнайся, ксёндз, ну ты можа каго-нибудь пабіў усё ж такі. Ну потым паходзіць і зноў. Не, ну ведаеш, ну але ты, ну скажы як ёсць, ну рознае ж тут бывае. Можа ты там, ну выпіўшы, загуляў дзе-нибудь. Я кажу, ну не, ну вось акурат за тое, што прапаведаваў, і за тое, што мяне абвінавацілі ў тым, што я ось прапагандую фашызм. Ну, цяжка гэта людзям верылася, але той, хто як бы прымаў гэта на праўду, конечно, ён з павагай адносіўся і казаў, так ты вязень сумлення, што ты палітычны вязень, што вось, ну і у прынцыпе мяне тыя людзі, з якіх я сустракаў там, яны мяне падтрымоўвалі, і яны былі задаволены маёй пазіцыяй, і хапала ім аналітычных здольнасцяў дзеля таго, каб вось рабіць высновы, што да, калі
у краіне садзяць ксяндза за краты, то штосьці тут не так у гэтай вось уладзе, у гэтым вось рэжыме. Ну і ўсе это прагназавалі, ну да, значыць, цяпер то ўжо адназначна павінны адбыцца ў грамадстве перамены. Ну і гэтых вось пераменаў хочуць людзі. Нават у вязніцы хочуць людзі пераменаў, каб вось на волі перамены адбыліся. Ну, зразумела, чаго, навошта перамены тым вот вам, там, іншым людзям, якія выходзяць на акцыі пратэсту, а гэтым крымінальнікам, якія як той, который палову жыцця па турмах прасядзеў, вот якія ім перамены, навошта? Бачыце, я б не спяшаўся так вось, ну, абвінавачваць тых крымінальнікаў альбо з пагарды да іх адносіцца. Разумееце, тут у іх, я ўсё ж такі, бачыўшы іхную салідарнасць, бачучы іхную культуру, так як яны адносяцца паміж сабою адзін да іншага, бачучы падтрымку ўзаемную, дапамогу, якую яны здольныя выказваць, я ўсё ж такі крыху таксама памяняў сваё стаўленне да іх. Вось, ну і яны таксама здольныя, гэтыя людзі, думаць, яны здольныя разважаць. Барані Божа, я не хачу казаць, што там сядзяць святыя людзі, якія не рабілі кепскага нічога. Не, тыя срокі, тэрміны пакарання, якія яны мелі і адседзелі, яны гэта успрымаюць спакойна і згодныя з тым, што да, той шлях, які яны выбралі, гэта шлях кепскі, яны за гэта былі пакараныя і не маюць тут крыўды ані да кога. Вось. Але ім бы хацелася таксама жыць у грамадстве такім, дзе ёсць пэўныя, прынамсі, паняцці. Бо не можа быць так, што вось няма ніякіх законаў. Як той самы зэк, які адседзеў 24 гады, ён казаў так, што раней, прынамсі, на зоне былі нейкія паняцці, а цяпер нават і гэтага няма, ну і трэба, каб нейкі закон быў. Людзі хочуць закон, людзі хочуць жыць па нейкіх правілах, і гэтыя правілы павінны быць аднолькавыя для кожнага чалавека, незалежна ад таго, ці ён зэк, ці ён святы чалавек, але ўсе мы людзі, якія павінны падпарадкоўвацца аднаму закону, і вось гэта жаданне ў людзей ёсць. Скажите, ласка, вот все ж таки, ці, ну, думали вы, что да, вот вы как бы так даволі рэзка казалі пра тую сітуацыю, пра тыя падзеі, якія адбываюцца, пачынаючы з 9 жніўня ў Беларусі. Але нават пасля таго, як СК распачало там праверку вашага відэаканала, ці думалі вы, што па выніку вы апынецеся на нарах? Ведаеце, ну, не хотелось... Ну, все ж таки думаешь, святар, там, все, там, за мной католицкая церква, Ватикан там стоит за мной. Ну, Ватыкан стаіць, а што большае, нават Бог стаіць на маім баку, я ў гэтым перакананы, але мая вера ў Бога, мая прыналежнасць да касцёла каталіцкага, яна не пярэчыць таму, што магу сустрэцца ў гэтым свеце з незаконнай сітуацыяй і з несправядлівасцю. А таму, бачучы, што адбываецца ў краіне, бачучы, што адбывалася ў краіне часам апошняга чвэрць стагоддзя, я сапраўды быў маральна падрыхтаваны, наколькі гэта магчыма быць маральна падрыхтаваным, што на табой зладзіць паказальны суд, вось судзілішча, цябе публічна асудзіць, абвінаваціць у фашызме і пасадзяць за гэтыя вось краты. Я маральна падрыхтаваны быў. Больш за тое, пачынаючы ад 12 лістапада, як толькі я быў упершыню выкліканы афіцыйнай позвай у следчы камітэт, я таксама ўжо спакаваў сабе торбачку, сумачку, дзе трымаў патрэбныя рэчы, дзеля таго, каб быць падрыхтаваным, калі цябе пад прымусам перавязуць на казённыя харчы. Да гэтага я падрыхтаваны быў. А таму, спакойна я аднёсся ўсё ж такі. Вось, і перажыў гэта спакойна досыць. А як да гэтага паставіліся да ўсёй гэтай сітуацыі ось
я не ведаю, як правильно сказаць, фармуляваць, ну вот кіраўніцтва ваше касцёльнае, там хто там над вами стаіць зараз, вот былі нейкія там, ці сказалі маладзец, прынцыповы, ці сказалі вот навошта ты палез у палітыку, не справа гэта касцёлу. Ведаеце, ну за тое, што я пасядзеў грамату, мне ніхто это не выдаў, медалёў таксама пакуль што не даў, прэміі не атрымаў. Вось, але тым не менш зразуменне з боку касцёла я сустрэў. Гэта, ведаеце, я не магу сказаць, што я выбіўся са сваёй супольнасці, што я адрозніваюся ад іншых святароў, біскупаў, што я вось як бы не пасую да ўсіх. Не. Сёння ўсё ж такі у большасці святары каталіцкага касцёла і біскупы яны разумеюць, што ў краіне адбываецца, яны разумеюць, што тая барацьба, якая ў краіне адбываецца, яна далёка ўжо перарасла барацьбу палітычную, і касцёл ні ў якім разе не прымае удзел у гэтай барацьбе палітычнай, але касцёл выконвае сваю місію, прапаведуе Слова Божае, кажа, дзе ёсць дабро, дзе ёсць зло, ну і заахвочвае кожнага чалавека выбіраць дабро, жыць па закону і супрацьставіцца злачынствам, гвалту і насіллю. Вось. А таму я ўсё ж такі бачу гэтую падтрымку святароў, мяне таксама падтрымаў на свой спосаб мой беспасрэдны кіраўнік біскуп, ардынары віцебскі Олег Буткевіч. Ён у момант майго асуджэння выказаўся у адкрытым лісце са словам, што гэта неправільна вось такім чынам рабіць судзілішча. Вось, выказаўся таксама ў маю падтрымку біскуп Юрый Касабускі, які на сёння выконвае функцыю генеральнага вікарыя мінска-магілёўскай дыяцэзіі. А таму я адчуваў гэтую салідарнасць, я адчуваў гэтую вось падтрымку, ну і я пачуваўся камфортна з той прычыны, што я лічыў і лічу, што я не парушыў закону Рэспублікі Беларусь, я не зрабіў ніякага зла, я проста выконваў сваё святарскае служэнне і прапаведаваў Слова Божае. Крыху, можа быць, на іншую тэму, але ўсё адно ўсё звязанае. Вось вы даволі рэзка крытыкуеце, вот як мы ўжо не адзін раз казалі, ўсё, што адбываецца зараз у Беларусі. Я нават не буду прыгадваць ваша адно з інтэрв'ю, дзе вы шчыра сказалі, што б вы сказалі Лукашэнку, калі б раптам з ім сустрэліся. І зараз мы назіраем візіт у Мінск, ну, назіралі спецпасланца папы рымскага Францыска, спадара Клаўдзіа Гуджэроці. Гэты візіт выклікаў даволі шмат крытыкі сярод шэраговых беларусаў. Маўляў, ну, не варта было Ватыкану такім чынам, вот, ну, нібыта, я не ведаю, там, на паклон, ці што там вот некаторыя пісалі да Лукашэнкі ісці. Ваша ацэнка? Я разумею, што, можа быць, гэта неяк вот так вот не дазваляе вам сан, ці там нейкая этыка, этыкет. Не, мне сан дазваляе казаць тое, што я думаю. А таму як бы я не баюся гэтага пытання і шчыра адкажу. Ну, асабіста я не спяшаюся ацэньваць дзейнасць дыпламатаў, у тым ліку і ватыканскай дыпламатыі. Я досыць памяркоўна ацаніў той момант у дыпламатыі ватыканскай, калі сюды прыехаў нунцый апостальскі біскуп Йозіч. Я таксама не выказваўся публічна з крытыкай тады, калі учора адбыўся візіт арцыбіскупа Гаўджэросі ў Беларусі, адбылося ягонае спатканне з Лукашэнка. Больш за тое, я ўсё ж такі, я ведаю, што шмат хто мяне за гэта скрытыкуе, скажа, што гэта не так, што вось я ў ружовых акулярах. Маюць права, да? Але я маю права выказаць сваю думку. А моя думка такая, я ўсё ж такі пазітыўна ўспрымаю
той клопат, які Ватыкан праяўляе адносна Беларусі, адносна таксама касцёла ў Рэспубліцы Беларусь. І візіт спецыяльнага пасланніка Гаўджыродзі, біскупа, у Беларусь і ягоныя спатканні з Лукашенко немагчыма ацаніць вось у крытэрыях штодзённага жыцця Беларусі, але трэба разумець, што гэта дыпламатыя. А там, дзе дыпламатыя, там вельмі шмат ёсць таксама ілюзорнасці і неправды. І тая вось карцінка, якую мы бачылі учора па беларускаму тэлебачанню, як усе усміхаюцца, як хтосьці прапановае, правязіце сюды папу рымскага, лячыць будзем. Ну, а мне б хацелася сказаць, што па-біблійнаму, што спачатку вылечыты сябе, а потым ужо вазьміся лячыць іншых. Да? Ведаеце, ёсць шмат усмешак, але тое, што адбываецца вось у галовах пры спатканні людзей, гэта ўжо зусім іншае. Тое, што якая адбылася тэма размовы, гэта таксама іншае пытанне. Мы гэтага не ведаем, мы гэтага не чулі і не бачылі. А таму выступіць у дадзены момант з гэтай крытыкай і сказаць, што гэта кепска, вот што яны сустрэліся і усміхаліся, немагчыма, гэта не было б гэта аб'ектыўна і правільна. Але час пакажа, наколькі плённым быў гэты візіт. Але я думаю, што сам гэты клопат, зацікаўленасць Ватыкана ад самага пачатку да Беларусі, касцёла, вось падчас гэтага крызісу, які паўстаў у гэтым вось годзе, усё ж такі гэта трэба ацэньваць пазітыўна. І я думаю, што не такія кепскія дыпламаты ў Ватыкане, каб вось не ведаючы, што яны робяць, каб адразу іх крытыкаваць. Я не магу крытыкаваць. Таму што няма пакуль што падстаў ніякіх. А ці гэта дапаможа, ці яны сапраўды дамовяцца, то паглядзём, наколькі гэта паспрыяе вось сітуацыі такой, каб сённяшняя ўлада ў Беларусі перастала пераследаваць касцёл, каб перасталі без падстаў садзіць святароў у турмы, у вязніцы, каб дазволілі вярнуцца мітрапаліту ў Беларусь. Ці гэта паспрыяе вось гэтым пазітыўным зрухам? Паглядзём, пакажа вось час. Калі таксама да калядаў, напрыклад, вернецца мітрапаліт Кандрусевіч у Беларусь, то мы будзем хваліць усе, што да, Ватыкан малайцы, яны праявілі заклапочанасць, праявілі інтэлігенцыю і дыпламатыі ў іх працуе добра. А калі вось усё ж такі ў такой сітуацыі мітрапаліт пойдзе на пенсію 3 студзеня, калі прыйдзе гэты кананічны час, то я не буду задаволены. І у мяне язык не павярнецца сказаць, што дыпламатыя Ватыкана спрацавала добра, калі вось улада беспадстаўна выкідывае мітрапаліта з краіны і такім чынам яго спісваюць проста. Тады, конечно, я не змагу сказаць, што ўсё окей. А пакуль што кожны выконвае сваю працу і функцыю. Конечно, калі б на такое спатканне з кіраўніком пашоў бы мой біскуп, тады, калі я сяджу ў вязніцы, і спрабавалі б там гаварыць, што давайце пра дыялог, штосьці пагаворым, тады гэта зусім іншы падыход. Але ў яго заданні іншыя, у біскупа тутэйшага. А у дыпламата заданні іншыя. А таму кожнага трэба ацэньваць акурат так, наколькі ён правільна выконвае сваю місію. А таму крытыкі няма пакуль. Добра, кожны выконвае сваю працу. Суд, дзе судзяць ксяндза Вячеслава Барка. Калі вы слухалі вырак, які агучваў суддзя, што вы хацелі сказаць у адказ этаму суддзю? А можа і сказалі. Не сказаў я, хацеў, што я хачу сказаць? Ведаеце, хацелася абняць гэтага чалавека і плакаць. Плакаць над ім, над жыццём ягоным. Бачыце, я ж разумею, што ані той, хто пісаў гэты адміністратыўны пратакол, не той міліцыянт, ані тая суддзя, якая выносіла гэты прыгавор,
те пастанаўленне. Я ж разумею, што яны не карысталіся заканадаўствам Рэспублікі Беларусь і не карысталіся свабоднай воляй. Гэта людзі паднявольныя. Я не бачыў у гэтым вось у гэтых дзеяннях, што яны маюць радасць таго, што вось яны чыняць правасуддзе. Я не бачыў гэтага. Я бачыў у іхных вачах разгубленасць, я бачыў усё, што угодна, але я не бачыў супакою ў іх. А я спакойны быў. Я прымаў гэты прысуд, ну добра, ну я адседжу і выйду. Але вам, шаноўныя міліцыянты, шаноўныя суддзі, вам жа з гэтым жыць. На вас ужо пальцамі паказваюць. А на мяне не. Чаму? Таму што я нічога не рабіў кепскага. А я свабодны чалавек. А ім як жыць? А таму мне хацелася спачуваць ім. Як вось і кажу, абняць і плакаць. Таму што, ну як, нібыта ж разумныя людзі, нібыта ж інтэлігентныя, а не хапае адвагі, каб сказаць стоп. Гэтага я рабіць не буду. Я не вінаваты ў гэтым. А яны робяць як? Ну, пішаць вось гэты міліцыянт, піша гэты адміністратыўны пратакол, вядзе працэс. Ну, і што ён думае? Ну, ён думае, ну, гэта ж не я яго ў турму хіба пасаджу. Я толькі зраблю вось гэту працу. Гэта ж не я прыдумаў. Ну, мне загадалі, я і раблю. Суддзя, што яна магла думаць? Ну, гэта ж не я таксама яго пасаджу ў турму. Да мяне правялі, але ж пратакол напісаў хтосьці іншы. Гэта ж не я вінавата буду. Вось, а таму, якая духоўная барацьба адбывалася ў сэрцах людзей гэтых, я не ведаю. Ведаю таксама іншую рэч, што гэтая ж суддзя магла судзіць мяне на 15 сутак. А ці выканала яна загад, сказаў, калі ёй казалі, што трэба судзіць на 10, а не на 15. Ну, гэта ўсё такія вось пытанні. Гэта прыйдзе час, мы будзем пра гэта ведаць больш яскрава. Ну, але пакуль што да гэтых людзей я маю толькі спачуванне. Вось паверце, няма ніякай злосці і ненавісці няма. Канешне, я не разумею, чаму чалавек так робіць. Я не разумею, чаму чалавек настолькі сляпы і не ведае, што ў гэтым няма будучыні. У злачынных прыгаворах, пастанаўленнях будучыні няма. Праз тое, што пасадзіш ксяндза ў вязніцу, праз гэта спакайней не будзе ў грамадстве. Я думаў, ну добра, калі мяне пасадзяць на 10 сутак, але калі дзякуючы гэтаму знойдуць забойцаў тых людзей, каго расстрэльвалі на камеру, калі нават, як хтось сказаў, што ён нахабна выйшаў і стаяў смела насупраць міліцыянтаў, ну то я не лічу, прабачце мяне, што гэта повод і прычына і падстава забіць чалавека. Прабачце мяне, я з такімі меркаваннямі не магу пагадзіцца. Ну, але праз маё пакаранне нічога ў Беларусі не памянялася і спакою не стала больш. А таму я лічу, што ў гэтым не было сэнсу ніякага. Ну, ведаеце, апраўданні, што я магла на 15 сутак, а асудзіла на 10, гэта такого ж самага кшталту апраўданні, як а што такога? Я ж яго не па галаве дубінкай біў, а па нагам. Это, ведаеце, дакладна. Это, ведаеце, начальнік крымінальнага вышуку ў Расонах. Ён так вось апраўдаваўся. Ну, я кажу, так а вы ўвогуле ведаеце, што ў краіне адбываецца? Што вось людзей б'юць сілавікі, да? Вы ж гэта бачылі на камеру, гэта ўсе ж мы бачым, да? Вы ведаеце, он кажа, ну гэта ж не я людзей у Мінску біў. Так, такое апраўданне, да? Супрацоўніка Міністэрства ўнутраных спраў, які кіруе крымінальным вышукам, апраўдваецца. Гэта ж не я біў. Адным словам, ён згаджаецца, што людзей б'юць несправядліва. Ён разумее, што ён жыве ў такой краіне. Вось такія словы я чуў і ад прокурораў, і ад крымінальнага вышуку, і ў следчым камітэце такія словы чую часам. І вось яны згаджаюцца ўсе, што несправядлівасць адбываецца, але кажуць, але ж гэта не я. І што чакае, на ваш погляд, вот гэтую сістэму, вот, у якой жывуць, якой кіруюць вот, людзі з такімі поглядамі, з такімі апраўданнямі? Крах. Перамены будуць непазбежныя. Гэтая сістэма яна не зможа утрымацца. Яна будуецца на фундаментах, якія развальваюцца ўжо. Будуць перамены.
А таму таксама, калі толькі міліцыянты слухаюць, а яны ж слухаюць усё, яны ж таксама цыціруюць мае інтэрв'ю, вось гэта ведаюць, калі я гавару па-беларуску, калі гавару па-руску, слухаюць. Дык я кажу вам, якія слухаеце, кідайце сваю працу, дзе не можаце жыць згодна са сваім сумленнем. І тады будзе ўсё добра, і перамены будуць. А гэта сістэма будзе цярпець крах. Ну што ж, вось такімі высновамі выйшаў з віцебскай турмы ксёндз Вячеслав Барок пасля 10 сутак свайго адміністрацыйнага арышту. Цяпер ён, два варыянты. Альбо можна называць крымінальны аўтарытэт ксёндз Барок, альбо сапраўдны беларус, бо, як кажуць, беларусы не сядзеў не беларус, да? Да, и сумление мое чистое, потому что я проявил солидарность с теми людьми, которые далей сидят у турмах, с палітвязнями, и вось я разом з ими. Я не з гэтай улады, якая жыве без закону, але з тым чалавекам, які это церпіць. І я ганаруся тым, што Бог дазваляе мне прапаведаваць Слово Божие і пазаставацца тут, у нашай Беларусі. Дзякуй вялікі. Ксёндз пробашч Чарасонскага касцёла святога Язафата Кунцевіча Вячеслав Барок, Зміцер Лукашук, сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.